Сапраўды, сёння чакаем мы вельмі цікавы матч, які сёння суправаджаецца не толькі інтрыгай, але і дажджом. Але што сказаць? Крумкачы актыўна пачынаюць гэтую сустрэчу. Бачна, што сёння будзе Крумкачоў вось такая накіраванасць на вароты. Ну, а сустракае Зайцаў даволі лёгка дальнік зараз ішоў Зайцаў, але Зайцаў в подкате. Лунько набирает хуткость по флангу, легко разворачивается. И тут яго не менш. Хуткость, якость Гоголя не такая, не параўнанні з тым, што у нас з нашим регулярным микрофоном. Ось уже подача, ось гэта цікавая, удар поворота. Мимо. Ось подача. Свежка. Зараз і пачаў контратаку. 3-5, 3-4, так, 3-4 зараз ідзе контратака Трактора. І гэта можа быць цікава, і удар па воротах, дальні мур. А калі выдаліць гэты, стварыць новы, не? Это желтая. Ну вы не слышали такой удар по кости, да? Колышки. Ударили, 3 удара. Так и не включился никакой эпизод. Виталий, хорош! Ну, Лыня! Габарит! Овсяник есть на фланге! Ну нахера ты его трогал? Дима, Дим. Да, кто будет первый на мячу, забирать подбор, мусит наши футболисты или не отливаться, забить Гряза, и что, контратака, Сергей Лынько. Серега, блядь! Я не верю, не эффективно, по факту скидывал мяч на партнера, и мусим уже обороняться, в этой секунды мы. Знову сторону подбори, вельмі небяспечна, удар по воротах. Шається сьогодні, бачите, не наш технічний день, здається, а зараз і Стариков здорово пройшов троїх футболістів в сезоні, і цікаво, що буде. А ці подача, а ці стрел. Це моцний стрел за штрафной, не перелетає, він, на жаль, стінку. Стариков поскользнувся зараз ён на склізкім полі. І що? Знову штрафний. Адбывался зараз на полі, насамрэч, тому што Трактор у атаке пазіцыйна. Трактор спрабуе знайсці брэшы у абароне Крумкачоў. На левом фланге, на правом фланге зараз мяч. І што? Вось і падача. Медыялігі таксама сумнівы, але выступала не то, што вельмі дрэнна. А вось гэта ўжо цікава, бо Крумкачы зарабляюць штрафны. Рашэнне будзе мець падача. Падача ў штрафную, удар по воротах, Лынько. Але так само сёння Трактору не шанцуе. Пра што, з гэтага цікава, бо Ілля з гамнасам, з кіперам, удар по воротах! Міма! Амаль не памыліўся. Ледзь не памыліўся Алексей Баранов. І вось зараз Каленскі на фланге, перадача ў цэнтр, удар по воротах. На месцы Зигмантович, на месцы.
пасля вельмі небяспечнага стрэла амаль што з нулявой дыстанцыі. Яшчэ адна спроба стрэла. Елизаренко у барацьбе. Елизаренко Не было! і невядома, ці было там парушэнне правил, ці не было. Елизаренко, здаецца, згуляў мяч, але на газоне знаходзіцца футболіст Трактара. Здаецца, зацапіў яго ўсё ж такі Евген Елизаренко. Няўдала. Вось зараз крумкачы выходзяць в атаку. Каленскі з мячом, перадача няўдалая. Открывать таго, конечно, простое, что ввогуле у нас тут все ж таки не вышэйшая ліга. Даволі моцна хварэе матч на дынаміку. Тані на мінулую нядзелю, мінулы тыдзень так не было. Что, Лынько? Это желтая! Відавочнае парушэнне правілаў. Елизаренко адразу заступаецца за свайго партнёра по камандзе, нумер 11. Здаецца, што Евген Смаль вось не паспеў выйсці, адразу атрымаў жоўтую картку. І зараз ён зноў з намі. Футболіст, які правёў даволі моцнае з нагоды статыстыкі лета. Ну а што, а вось і Лынько, і вывод дорожку 1 на 1, і гэта 2-1! Вось так па-рознаму футболісты могуць выходзіць гэтую гульню. Праз 10 хвілін Евген Смаль атрымаў жоўтую картку у Трактара, і праз паўгадзіны, здаецца, Данил Дорожка пасля перадачы Сергея Лынько. А мы працягнем заўзець за крумкачы і глядзець футбол. Ну і, канешне, Наміката наперадзе. Наміката, а можна зараз і забіць, таму што драмы пустыя. І парушэнне правілаў, здаецца, было з боку кіпера Трактара Каменскага. Але здаецца, што ўсё ж такі барацьба была чыстай. Але вось такі гарачы момант зараз ля штрафной пляцоўкі Трактара. А Трактар між тым ужо ў контратаке. І зараз таксама амаль не падае футболіст пад нумар 17. А вось тут што было, я, шчыра кажучы, не ведаю, бо ледзь яго крануў. Не ведаю, што трэба нешта трэба даволі нам рабіць, нейкія антыкрызісныя меры. Ну што, вось зноў контратака. Дорожка, яшчэ адна перадача. Падача і Камінскі. Што выдатна. Амаль што ідэальна. Ну а вось зноў парушэнне. Як я ўжо казаў, гульня сёння даволі грубая. Увогуле на правах усёй прэс-службы МФК Крумкачы. Удар па варотах, Арсень Старыкаў. Але міма. З зумам. Нашу праблему з зумам, як я ўжо сказаў, нам дапамагаюць ужо ініцыятыўныя людзі з нашых заўзятараў. Дзякую ім вялікі. Ну а вось яшчэ на перадачу на Дорожку. І Дорожка, можа быць, первым для мячу. Нет, Роман, без вашай дапамогі нічога не было. Асабліва без вашай фразы пра тапароў. Вось, канешне, все наши мысли зараз з Романом Бурцом. Дзякую, Роман. Ну што, а вось зараз назіраем мы ўжо за футболам. Менавіта за футболам, выключна за футболам. А не за тэхнічнымі праблемамі. Глядзім мы за тым, што адбываецца у нас на поле. І вось зараз цікавая, канешне, сітуацыя. Бо не могуць вырашыць, адчый ўсё ж такі мяч. Таму што крумкачы настойваюць на тым, што мяч павінен быць іх. Трактар упэўнена падыходзіць да мяча, нібыта мяч належыць ім. Суддзя разабраўся на карысць менавіта аўтазаводца Трактара. Ну, Дзяніс Кавалёнак, сапраўды, гэта той чалавек, які дазваляў нам глядзець якасны футбол на працягу некалькіх сезонаў. І мы заўсёды яму ўдзячныя і за мінулае, і за сённяшні матч, здаецца. Ну, а, канешне, Роман Бурец. Роман Бурец, нагадаю, гэта самы ценны каментатар. Ну, а што? Вось зноў! Алексей Баранаў б'е ў вугал. Зіраем
за вугловым. Ленько ледь не заблытался в уласных ногах. А зараз подача. И удар по воротах не отрымался. Але Баранов с мячом. И треба добивать. Дорожка. Еще один удар и мимо. Так, сапраўды, але все ж таки азіяцкіх моваў я ніколі не вывучаў. Будзе цікава, што там напісана. Вось, але здаецца, што гэта персанальныя фанаты нашага японскага увогуле добрую результатыўнасць. Ну што, вось і перахоп. А вось і Старыкаў. Дорожка на фланге, перадача ў цэнтр. Ленько можна біць. 3-1! Сергей Ленько! Гэта 3-1. Гэта ўжо упэўнены лік з боку Крумкачоў. Прэс-служба на нашым YouTube-канале, а таксама ў нашых соцсетках. Ну а што, тут зноў спрэчны момант. Крумкачы выходзілі ў атаку і невядома зараз адкуль водзіць мяч гульцам Трактара. А вось тут ужо і драка. Драка пачынаецца. Казуренко. Вось такое ўражанне зараз і пакіне Казуренко, здаецца, таму што ўжо поспел он с довольно свежим номером 14 Алексеем Шиповым. Шипов той самый, гулять с Демеды. А памятаешь, что Орлу прописал с Это двух той ног? самый? Это той самый Шипов, да. Ну, не ведаю я, ці здзіўляцца. Сёння на самой справе Крумкачоў вельмі добра. Ёсць недзе і заўзятары Трактара. Подача. Грузіць ён зараз штрафную на бліжэйшую. Зайцаў першы на мячы. Дорожка сустракае. Яшчэ одна подача. И двойный сейф от Загвантовича. Ну просто нечто невероятное сегодня Загвантович творить. Але протягивается атака Трактора, які был просто у паўкрокі от того, как мяч, и зараз Крумкачы в контратаке. Дорожка тягнет мяч в центре. Ленько зацепился за мяч, але трэба перагуляць яшчэ двух футболистов. И Дорожка, удар по воротах. Просто у кипера. Просто. Вот трымае ён свою позицию сёння знатна. Зайцаў перахапіў мяч і ідзе контратаку. Зайцаў на хуткасці спрабуе зараз прайсці футболіста, і гэта яго атрымліваецца. Перадача на Дорожку. Дорожка становішчы па-за гульнёй, на жаль. Зайцаў, здаецца, умножыць лік на табло, каб больш упэўнена ісці далей. І вось гол. Один мяч отквіталі футболисты Трактора. Ну даволі цікава. Вось ведаеш, якая канцоўка Пошная атацы Трактора. Подача! 3-3. И что, да, 3-3. все-таки за...